Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, у адпаведнасці з нашым плаваючым графікам, тым не менш стабільна раз на тыдзень мы сустракаемся з нашым шаноўным экспертам, гісторыкам, палітычным аглядальнікам Александром Фрыдманам. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Перш чым мы з вами пачнем, тому что як звычайна, як пачнеце цікавыя рэчы казаць і аналіз рабіць, забудуся прарэкламаваць найперш безумоўна тэлеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Подписывайтеся, сачыце, чытайце, тому что значна часцей, чым раз на тыдзень, як у нас в эфіры спадар Александр там піша шмат цікавых рэчаў. Я гляжу нават дзякуючы нашай вось гэтай рэкламе, шмат хто і ва ўкраіне і в іншых краінах перапошчваюць допісы спадара Александра, тому что, ну, бачыце, нас глядзяць, нашу рэкламу слухаюць і подписываются. Ну, а для того, каб не пропусціць чарговыя і рэкламныя і нерэкламныя аналітычныя нашыя сустрэчы, калі ласка, подписывайтеся на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек и расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну, а каб павялічыць узровень бяспекі, можна наши эфиры глядзець на стриминговой платформе Беларусь Tomorrow. Там бяспечна можна праз спадарожнік, да прыкладу, глядзець. Ну что ж, спадар Александр, давайте мы трошечку вернемся у гісторыю, зусім нядаўнюю гісторыю, гісторыю выбараў, якія адбыліся ў Нямецчыне, якія выйграла ХДС, ХСС, але тым не менш. На сёння, якая там ужо балансіроўка сіл? Што наконт альтэрнатывы для Германіі, якая з такім трыумфам узяла другое месца? Ці азначае гэта, што да ўлады прарваліся правыя папулісты? Увогуле, чаго чакаць ад урада нямецкага? Я б сказаў, што гісторыя з будучым нямецкім урадам яна высветлілася ўначы з 23 на 24, калі стала зразумела, што блок Сары Вагенкнехт, папулісцкі блок Сары Вагенкнехт, не патрапіць у Бундестаг, а не хапіла ім зусім няшмат, прыкладна 13,5 тысяч галасоў, каб не патрапіць. Яны набралі ў выніку 4,97 прыкладна, вось так. Калі стала зразумела, што іх у парламенце ў выніку не будзе, тады відавочна зразумела сразу стала, якая будзе ў выніку кааліцыя. Альтэрнатываў то сёння фактычна няма. Гэта кааліцыя сацыял-дэмакратаў і хрысціянскіх дэмакратаў на чале з Фрыдрыхам Мерцам, які хутчэй за ўсё і ўзначаліць будучы ўрад. Іншых магчымасцяў, рэальных магчымасцяў няма. Зялёныя, якія таксама маглі быць патэнцыйным партнёрам хрысціянскіх дэмакратаў, хаця і не асабліва пажаданым партнёрам, яны не набіраюць разам з хрысціянскімі дэмакратамі дадатковую колькасць галасоў для бальшыні. Калі патрапіў у парламент блок Сары Вагенкнехт, тады прыйшлося фарміраваць кааліцыю з 3 партый, бо тады не хапіла бы галасоў сацыял-дэмакратаў, якія прыйшлі да фінішу трэцімі з вельмі дрэнным, з найгоршым вынікам у сваёй гісторыі 16,4, але тым не менш занялі 3е месца. І ў выніку, каб так ужо не асабліва не паглыбляцца, галасоў хрысціянскіх дэмакратаў і сацыял-дэмакратаў хопіць для таго, каб сфарміраваць кааліцыю, і размовы адпаведныя ўжо ідуць, хутка пачнуцца хутчэй за ўсё і перамовы. І ёсць прынамсі такое спадзяванне, ёсць такая надзея, што ўрад будзе сфармаваны досыць хутка, бо часу сапраўды няма. Сам бы Мерц хацеў бы сфарміраваць гэты ўрад да Велікадня, ці хопіць часу, пытанне такое. Я думаю, што гэта выглядае ўсё ж такі цалкам рэалістычна, асабліва улічваючы тыя падзеі, якія зараз адбываюцца ў Еўропе. Няма зараз. Германія павінна атрымаць надзейны, стабільны ўрад, які пачне працаваць. Не можа краіна у Еўропе ў дадзены момант, адна з галоўных еўрапейскіх краінаў, знаходзіцца ў
такім становішчы з падвешаным урадам. Урад-то Шольца ён працягвае працаваць, але Шольц і зялёныя выбары відавочна прайгралі, і таму яны і сыдуць, канешне ж, але гэта трэба зрабіць як мага хутчэй, каб сапраўды новы урад пачаў працаваць. Што тычыцца альтэрнатывы для Германії, то, канешне, выбары скончыліся для іх поспехам. Ну, гэта чаканы поспех, нічога такого сенсацыйнага не адбылося. Яны атрымалі прыкладна столькі, колькі ім прадказвалі сацыялагічныя пытанні. Больш за 20%. Тое, што яны будуць на другім месцы, таксама было зразумела, яны ўсю гэтую кампанію ішлі на другім месцы. Тут пытанне хутчэй было ў тым, пэўная сенсацыя была ў тым, а можа там нешта выбухне ў врэшце рэшт, і тыя людзі, які ў сацыялагічных апытаннях удзельнічаюць, яны ўсё ж таки не кажуць праўду, галасуюць за альтэрнатыву для Германії, але не кажуць пра гэта падчас апытання, альбо схільныя галасаваць для альтэрнатывы, на карысць альтэрнатывы, але не кажуць пра гэта падчас апытання. Ну, атрымалася, што ў сацыялогіі ўсё нармальна. Тое, што фактычна і прадказвалі, той вынік і быў, нейкага там выбуху у напрамку 25% не адбылося. Пазіцыі моцныя, гэта на дадзены момант галоўная апазіцыйная сіла ў краіне. Пазіцыі на ўсходзе у былой Германскай дэмакратычнай рэспублікі яны проста надзвычайна добрыя. У альтэрнатывы для Германії там яна атрымала там значную большасць. Яна там перамагла упэўнена, нават у пэўных рэгіёнах больш за 40%. Так што ў гэтым сэнсе гэта для іх поспех і аванс на будучыню. Ну, шмат што зараз залежыць, не шмат што, амаль усё залежыць ад наступнага ўраду Мерца. Калі ўрад будзе паспяховы, калі пытанні, на якія насельніцтва чакае адказу, і галоўныя праблемы звязаныя з эканамічным становішчам, нелегальная міграцыя, стан адукацыі і іншае, тут можна пералічваць вельмі доўга. Калі гэтыя праблемы будуць вырашаны, калі ва ўрада будуць поспехі, ну тады я думаю, што нейкай фантастычнай перамогі альтэрнатывы для Германії ў 29 годзе чакаць не прыходзіцца. Калі нічога не атрымаецца, альбо мала што атрымаецца ў гэтага ўраду, калі ён будзе працаваць не ў гарманічнай атмасферы, а ў атмасферы канфліктаў, ну тады цалкам магчыма, што на наступных выбарах упэўнена пераможа альтэрнатыва для Германії, можа нават перамагчы настолькі упэўнена, што можа ўстаць пытанне пра яе удзел ва ўрадзе, альбо нават пра тое, што яна будзе стаяць на чале ўрада. Ну, пакуль да гэтага яшчэ вельмі далёка, гэта ўсё гіпатэтычна. На сённяшняя рэчаіснасць яна выглядае так, што наступным канцлерам будзе Фрыдрых Мерц, а свой урад ён будзе будаваць разам з сацыял-дэмакратамі. І вось тут, можа, не да такой далёкай перспектывы, як 29 год, а перспектывы бліжэйшай, калі Фрыдрых Мерц стане канцлерам. Ці зменяцца яго палітычныя дзеянні у адрозненні ад палітычных заяваў, якія былі напярэдадні ці падчас выбараў? Што чакаць, якой пазіцыі? Ці сапраўды ён будзе, як ён сказаў адразу пасля перамогі сілаў, якія прадстаўляе, што трэба дамагацца суверэнітэту ад ЗША, то есть ці будзе ён будаваць, сапраўды спрабаваць кансалідаваць Еўропу вакол вось таких цэнтраў, там на чале з Германіяй, Францыяй, там яшчэ там з якой краінай, ці будзе пашыраць дапамогу Украіне, браць на сябе пэўную адказнасць за лёс Еўропы без аглядкі на ЗША? Ну, давайте пачнем тады з пытання еўрапейскага. Тут у Мерца сапраўды досыць жорсткая пазіцыя, якая палягае на тым, што Еўропа павінна цесна супрацоўнічаць, і гэта адзіная фактычна магчымасць у Еўропы вытрымаць у сённяшняй сітуацыі. Мерц чалавек, які ўсё сваё палітычнае жыццё выступае за цеснае супрацоўніцтва з Злучанымі Штатамі. Ён добра ведае Злучаныя Штаты, ён працаваў у амерыканскіх кампаніях, і ён бы хацеў
хотел бы и далей иметь на максимально добрые стосунки со Злученными Штатами и поразвивать партнерство помеж Европой и Америкой. Пытание тут хутчэй у тым, что мяч-то не на боку Европы, мяч на боку Злученных Штатов. Коли Злученные Штаты в Европе больше не зацікаўлены, коли Злученные Штаты не бачат больше сенса у партнерстве с Европой, коли Европа разглядается в якости такого нахлебника, паразита и іншае, и администрация Трампа куды больш схільная супрацоўнічаць с диктатурами кшталту российской, ну тады трэба ацэньваць рэальнасць такой, якая яна ёсць. І вось менавіта гэтым тлумачыліся заявы Мерца. Калі Трамп не будзе з нами супрацоўнічаць, а будзе гуляць нават супраць нас, ну тады мы павінны як Европа аб'яднацца і даць адпаведны адказ, показаць, што мы моцныя, што з нами трэба размаўляць, што нас трэба браць под увагу. Так што паглядзім, што з гэтага выйдзе. Пакуль напрацоўкі яны ўжо бачныя. У Мерца добрыя стасункі з Макронам, і куды лепшыя, дарэчы, чым у Макрона былі з Шольцам. Мерц таксама добрыя стасункі са Стармером і з іншымі кіраўнікамі Великабрытаніі. Так што я думаю, што ў гэтым напрамке самыя моцныя дзяржавы Европы, Великабрытанія, Францыя і Германія, Францыя і Германія як частка Еўросаюза, Великабрытанія як партнёр, галоўны партнёр Еўросаюза. Думаю, што яны будуць сапраўды цесна працаваць. Ну што вось цікава, я б тут падкрэсліў яшчэ адзін момант, яго часта не заўважаюць у гэтых разважаннях Мерца. Калі Мерц разважае пра новы мотор Европы, рухавік Европы, так бы мовіць, ён часта называе не дзве краіны. Звычайна пад рухавіком Европы заўсёды казалі, што гэта Францыя і Германія. Не, рухавік Европы ва ўяўленні Фрыдрыха Мерца іншы. Гэта Францыя, Германія і Польшча. Ён настойвае на вельмі цесным супрацоўніцтве з Польшчай. Ён ужо сёння кажа пра тое, што яго адзін з галоўных першых ягоных візітаў будзе менавіта ў Польшчу. Ён цэніць польскую перспектыву, польскі погляд на ўсходнюю Европу. І гэта сапраўды новая рэч. У гэтым Мерц выразна адрозніваецца ад сваёй папярэдніцы, хрысціянскай дэмакраткі Ангелы Меркель. Бо ўсё ж такі ўсходнееўрапейская палітыка Ангелы Меркель яна была заўсёды праз прызму России. Калі Ангела Меркель займалася Европай, яна перш за ўсё мела на ўвазе Россию, і то бок гэта была палітыка заўсёды з поглядам на Россию. Хрысціянскія дэмакраты пасля сыходу Меркель, пасля сваёй паразы ў 21 годзе і пасля 20 падзей у 22 году, пасля пачатку расійскага шырокамаштабнага ўтаргнення ў Украіну, яны пераасэнсавалі свой курс. Таму яны куды шчыльна будуць працаваць з краінамі ўсходняй Европы. І вось гэты погляд на ўсходнюю Европу праз, так бы мовіць, расійскія акуляры, гэтая гісторыя скончылася. У выпадку Мерца трэба яшчэ адну рэч падкрэсліць. Гэта ягоная палітычная сацыялізацыя. І тут ён карэнным чынам адрозніваецца, напрыклад, ад Ангелы Меркель. Бо Ангела Меркель гэта чалавек, які вырас у Германскай дэмакратычнай рэспублікі. Ніколі ніякіх таких прарасійскіх настрояў Меркель не было. Але вось гэтае ўяўленне пра тое, што вось Расія гэта нешта абсалютна асаблівы фактар, і які трэба улічваць, ён у Меркель прысутнічаў. Погляд Мерца на Расію, ён хутчэй погляд варожы. Ён сфармаваўся як асоба ў часы халоднай вайны. Мерц сам, яму падабаецца падкрэсліваць, што ён пайшоў у палітычнае жыццё, стаў членам хрысціянска-дэмакратычнага саюза у часы Вілі Бранта. У тыя часы, калі хрысціянскія дэмакраты знаходзіліся ў апазіцыі, а на чале федэральнага ўраду стаяў сацыял-дэмакрат Вілі Брант, які распачаў гэтую палітыку шчыльнага супрацоўніцтва з Савецкім Саюзам. У галіне энерганосьбітаў гэта быў перыяд пацяплення адносінаў паміж СССР і заходняй Германіі. Так званая ўсходняя палітыка Бранта. Так вось, малады Фрыдрых Мерц належаў да тых людзей, якія гэтую палітыку, і ён, і ягоная сям'я, яны гэтую палітыку на ўсходнюю палітыку Бранта не прымалі. Ягоны погляд на Савецкі Саюз быў заўсёды як погляд на ворага. Гэта чалавек,
чалавек, які заўсёды арыентаваўся на захад і на злучаныя штаты. І гэты момант трэба ўлічваць. Фрыдрых Мерц не самы малады палітык. Ну добра, па сённяшнім сусветным меркам яшчэ досыць малады ў свае 69 гадоў, але тым не менш гэта чалавек, які сфармаваўся у час халоднай вайны, і прычым іншым чынам, як ягоны папярэднік Олаф Шольц. Олаф Шольц быў у 80-е гады актывістам руху за мір, які выступаў супраць амерыканскіх ракет у Еўропе. Фрыдрых Мерц наадварот, ён быў на адваротным баку, ён быў сярод тых, хто падтрымліваў размяшчэнне амерыканскіх ракет, менавіта як дадатковую бяспеку для Еўропы. Так што ў гэтым сэнсе я думаю, што палітыка Мерца будзе ў адносінах да Расійскай Федэрацыі досыць жорсткай. Гэта менавіта Мерц быў першым нямецкім палітыкам, які з'явіўся ў траўні 22-го года ў Кіеве, яшчэ задоўга да Олафа Шольца. І гэта Мерц, які крытыкуе, прычым жорстка крытыкуе ўвесь час урад Шольца за тое, што ён недастаткова робіць для Украіны. Так што я не сумняваюся ў тым, што ў асобе Мерца Украіна атрымае надзейнага партнёра на чале федэральнага ўраду. Гэта тычыцца украінскай дзяржавы. Ну а што тычыцца украінскіх уцекачоў, якія пражываюць у Германіі, а іх сапраўды багата, афіцыйна 1 300 000, то для іх на чале з канцлерам Мерцам могуць наступіць і досыць цяжкія часы. Бо Мерц будзе спрабаваць і зробіць усё, каб змагацца з нелегальнай міграцыяй. Гэта быў адзін з галоўных пунктаў яго прадвыбарнай праграмы. Ну і ўвогуле ягонае стаўленне да міграцыі, яно досыць скептычнае. У выпадку, калі баявыя дзеянні ва ўкраіне спыняцца, я магу сябе цалкам уявіць, што ўрад, на чале якога будзе стаяць Мерц, будзе рабіць намаганні, каб накіраваць украінскіх уцекачоў, ну прынамсі мужчынаў прызыўнога ўзроста, каб накіраваць іх ва ўкраіну, да вяртання на ўкраіну, схіліць да вяртання ва ўкраіну. А калі ўзяць беларускі трэк, вот накірунак, якая пазіцыя будзе там, асабліва з улікам таго, што вы кажаце, што ён Мерц вельмі цэніць польскі погляд на ўсходнюю Еўропу. Мы у пэўнай ступені ведаем как бы пазіцыю Польшы адносна Беларусі. Ці будзе перанятая гэтая пазіцыя, то есть чаго чакаць? Я думаю, што ў гэтым сэнсе гэты момант трэба таксама падкрэсліць. Думаю, што робячы крокі на беларускім напрамку, нямецкі ўрад, будучы нямецкі ўрад, будзе таксама карыстацца і польскай экспертызай. Паколькі я думаю, што ў Берліне, асабліва ў сярод хрысціянскіх дэмакратаў, яны сапраўды сёння лічаць, што калі хтосьці сапраўды добра разбіраецца ў становішчы на ўсходніх межах еўразвяза, дык гэта Польшча. Я думаю, што ў гэтым сэнсе пазіцыя польскага ўрада і погляды польскага ўрада яны будуць уплываць на пазіцыю Германіі. Гэта першы момант. Другі момант – гэта ўспрыняцце рэжыму Лукашэнкі. У адрозненне ад Шольца, Мерц куды больш рэдка выказваўся на беларускія тэмы. Так, ён сустракаўся са Святланай Ціхановскай, гэта было, но Шольц, ён як бы, напэўна, цяжка сапраўды знайсці канцлера ў гісторыі Германіі, не было такіх, якія больш казалі пра Беларусь і звярталіся да беларускага кантэкста, чым Шольц. Ну, гэта звязана, канешне, з тым, што Шольц і прыйшоў да ўлады ў 21 годзе, у той момант, калі беларускія тэмы мелі пэўную актуальнасць. Што тычыцца Ангелы Меркель, ну, гэта тэма беларуская, яна ўвогуле з'явілася сур'ёзна толькі ў 20-м годзе для яе. А ўсё ж такі, што тычыцца ўрада Шольца і асабліва Міністэрства замежных спраў Германіі, якое ўзначальвае, яшчэ да сённяшняга дня ўзначальвае Анна-Лена Бербок, прадстаўнік партыі зялёных, дык яны сапраўды вельмі шчыльна сачылі за ўсім, што ў Беларусі адбываецца. Мерц, ён сустракаўся з Ціхановскай і там сказаў усё, што ў прынцыпе чакаюць ад нямецкага палітыка ў гэтым кантэксце, і падтрымка незалежнасці Беларусі, і падтрымка грамадзянскай супольнасці, то бок усё належнае было сказано. Што ж тычыцца вось стаўлення да Лукашэнкі,
Па-першае, тут ёсць яшчэ адзін цікавы момант, напэўна, які трэба згадаць. У адрозненне ад Шольца, які ніколі з Лукашэнкам не сустракаўся, Мерц яшчэ не стаў канцлерам, але з Лукашэнкам ужо сустрэўся. Гэта было, правда, ў 2014 годзе, і тады Мерц прыязджаў у Беларусь у якасці аднаго з прадстаўнікоў савета дырэктароў швейцарскай кампаніі «Штадлер». Так што я не думаю, што там нейкія былі асаблівыя размовы паміж ім і Лукашэнкам, і тады ўжо Мерц выдатна не ведаў, што ён праз там нейкія 11 гадоў стане федэральным канцлерам Германіі. Мне падаецца на дадзены момант, што погляд Мерца на Лукашэнку гэта погляд перш за ўсё як на расійскую марыянетку. І стаўленне адпаведнае як да расійскай марыянеткі. Гэта першы момант. Другі момант яшчэ ў гэтым кантэксце гэта ўзгаданая тэма нелегальнай міграцыі. Тэма нелегальнай міграцыі, барацьбы з нелегальнай міграцыяй стане для Мерца відавочна адной з прыярытэтных. І тут мы не павінны забывацца пра так званы беларускі маршрут. Пра менавіта той маршрут, праз які праз Беларусь у Германію і ў Еўропу, а перш за ўсё ў Германію прыязджаюць людзі, праходзяць людзі з іншых краінаў нелегальна. Так што ў гэтым сэнсе, калі Лукашенко будзе і надалей займацца вось такімі гульнямі на мяжы, калі ён будзе падтрымліваць нелегальную міграцыю, ну, прыйдзецца яму атрымаць такой вельмі жорсткі адказ ад канцлера Мерца. Мерц яшчэ ў 21 годзе, дарэчы, моцна крытыкаваў урад за тое, што Лукашэнку не наказалі адпаведным чынам за тыя, ну, з яго пункта гледжання, не наказалі за той міграцыйны крызіс, які мы назіралі ў 21 годзе. Так што, думаю, Мерц гэта не той чалавек, ад якога беларускія ўлады могуць у Берліне чакаць нешта добрае для сябе. Пытанне Санатэна Бэнд задае: як Трамп можа быць за Ізраіль і альтэрнатыву для Германіі адначасова? Ну, я правда не ведаю, наколькі там Трамп за АДГ, ўсё ж таки там Маск ім там салюты кідаў свае, але ну вот такое пытанне. Ну, я думаю, что Трамп, дарэчы, таксама прыязна ставіцца для альтэрнатывы для Германіі, але ён не выказваўся сапраўды. Ён наадварот нават павіншаваў Мерца з перамогай. Ну, я нічога дзіўнага ў гэтым не бачу. Альтэрнатыва для Германіі не пазіцыяніруе сябе як антыізраільская партыя. Яна тэму, безумоўна, у гэтай партыі хапае людзей з антысеміцкімі настроямі. Хапае людзей, які імкнуцца прыменшыць злачынствы нацыянал-сацыялізму. Гэта ўсё ў гэтай партыі прысутнічае. Але галоўнымі атакі гэтай партыі яны не ідуць на Ізраіль или на яўрэяў. Яна накіравана хутчэй супраць мусульманскага насельніцтва. Гэта відавочна радыкальна антымусульманская партыя, гэта антыміграцыйная партыя. Гэта партыя, я б не назваў альтэрнатыву для Германіі антысеміцкай партыі. Каб назваць іх антысеміцкай партыяй, тут не хапае глебы. Гэта партыя, я б сказаў так, гэта партыя, у якой хапае і сярод выбарцаў, і сярод функцыянераў гэтай партыі, хапае і расістаў, і антысемітаў, і асабліва тых, хто ненавідзіць мусульман. Так што ў гэтым сэнсе я не бачу для Трампа или для Маска якога-небудзь дылему ў гэтым сэнсе. Калі вы паглядзіце на Маска, Маск падтрымлівае Ізраіль. Маск стаіць на баку Ізраіля з аднаго боку, з другога боку Маск лічыць, што немцам хопіць перастаць займацца і звяртацца з вялікай увагай да злачынстваў другой сусветнай вайны, так бы мовіць, закрылі гэтую тэму, пашлі далей, і Маск так адкрыта сімпатызуе альтэрнатывы для Германіі. І нічога тут такога надзвычайнага няма. Тут, канешне, калі пэўная нелагічнасць прысутнічае, але, ізноў жа, людзі кшталту Маска на такія акалічнасці увагі не звяртаюць. Вось давайте возьмем нават актуальны прыклад з
с ультраправым кандыдатам на пасаду прэзідэнта Румыніі Келленам Джарджэску. Джарджэску ён відавочна антысеміт. У яго былі антысеміцкія выказванні, ён асабліва гэтага не хавае. Ну вось у Маска выдатна атрымліваецца падтрымліваць з аднаго боку гэтага чалавека і падтрымліваць з другога боку Ізраіль. Маск у гэтым нейкай такой сур'ёзнай супярэчнасці не бачыць. Ну на фоне ось гэтай, ведаеце, неакрэсленасці, сумневаў у будучыні сваёй, я думаю, што еўрапейцам вельмі прыемна было, што нарэшце прыехаў чалавек, які спакой і упэўненасць у светлай і спакойнай будучыні ім прынёс. Я кажу про Рыжэнкова, міністра лукашэнкаўскага, які прыехаў і вырашыў расказаць про міралюбівых расіянаў, што не бойцеся вы, нікуды яны далей не пойдуць ні ў Берлін, ні ў Парыж. Ну і все, я так разумею, што усе вы там у сваіх Берлінах і Дюссельдорфах уздыхнули спакойна, ну і как бы сели чакаць, калі ж дойдзе час і да таннага расійскага газа. Ну яму трэба толькі было дадаць зуб даю, век волі не відаць. Вось тады б гэта выглядала тады ўжо зусім так упэўнена. Ну і зноў жа мы жывем у такія часы, калі агучваюцца зусім розныя рэчы, прычым нелагічныя, парадаксальныя, якія в прынцыпе верыць у іх сябе не паважаць. Но гэта сённяшняя рэчаіснасць. У нас жа ёсць прыклады. Ёсць Трамп, які кажа ўсё, што яму падабаецца і абсалютна не задумваецца пра тое, праўда гэта ці не. Ён і ввогуле, я не думаю, што ён адрознівае па такія катэгорыі, як праўда і хлусня. Для Трампа толькі ёсць тое, што яму падабаецца, як бы ён хацеў, каб яно было, і так, як яму не падабаецца. А ці праўда гэта альбо хлусня, ніякага значэння не мае. Такім жа чынам ужо даўно працуе Владзімір Пуцін. Ну а чаму ж не браць з іх прыклад? Ну вось таму і прыходзіць Рыжанкоў, вырашыў, напэўна, пагуляць у Вэнса. Вось Вэнс там такую прамову правёў і паказаў, што нічога тут не адбываецца, что вы, европейцы, самые виноваты, у вас у европейцев наигоршие проблемы там с правами человека. Ну вот теперь пришел Рыжанков. Ну а гэтые усе речи, усе гэтые выказывания, что никто не погрожает, яны там дают гарантию. Ну, слухайте, мы бачили, что такое ваши гаранты в 22-м году. В 22-м году вы там что заявляли, и до 22-го года, что ніколі з тэрыторыі Беларусі не будзе ніякай агрэсіі супраць Украины. А что атрымалася? А что гэта было? А гэта было не агрэсія? Можа, гэтага ніхто не бачыў? Ну, так што можна паўтараць усё, што заўгодна. Галоўнае гэта справы, а справы вядомыя. І які рэжым спадар Рыжанкоў таксама прадстаўляе, таксама вядома. І нічога, у прынцыпе, з гэтым рэжымам з 22-го году не змянілася. Што было ў 22-м годзе, можа паўтарыцца ў 25-м, у 26-м годзе у дачыненні да Літвы, у дачыненні да Латвіі, у дачыненні да Польшчы. Так што гэта словы, а такія словы і звяртаць на іх увагу асабліва сэнсу няма. Калі там нешта ўжо распавядае Трамп, ну так ці інакш яго прыходзіцца слухаць, што там ідзе. А калі там нешта распавядае Рыжанкоў, які нават у беларускім кантэксце хутчэй за ўсё свой уплыў на Лукашэнку паступова ўжо страціў, дык пра што тут казаць? Тым не менш, яго запрасілі ў Жэневу выступіць на там асамблеі ААН, генасамблеі, дзе далі яму слова, дзе ён, як вы слушна заўважылі ў сябе ў тэлеграм-канале, дастаў метадычкі яшчэ Савецкага Саюза, якімі карысталіся ўсе гэтыя дыпламаты камуністычныя, калі прыязджалі на захад. Ну і што? І атрымліваецца, і сядзелі і слухалі ўсе гэтыя прадстаўнікі заходняга, у тым ліку света, усе гэтыя метадычкі, якія вярнуліся ім да іх праз 30 гадоў. А я думаю, што для іх гэта такой ужо праблемы не з'яўляецца. Гэта не самае, напэўна, горшае і не самае дрэннае, што яны чулі за апошні час. Ну і акрамя таго, ну гэта хто? Ну гэта Рыжанкоў. Ну гэта чалавек, які прадстаўляе рэжым, які лічыцца марыянеткай Расіі.
Ну і адпаведнае стаўленне да гэтага там прыкладна ўсе і такое і чакалі. Так што я даже не ўпэўнены, што там хтосьці асабліва гэта і слухаў. Ну прыкладна гэта было зразумела, што ён прыедзе, што ён будзе гаварыць, у якім напрамку гэта пойдзе. Тут жа ніякай сенсацыі няма. Там не ведаю, калі б выйшаў на яго месцы, там з'явіўся міністр замежных спраў Польшчы і з такімі ж наратывамі, ну прыкладна, альбо мадыфікаванымі на наратывамі, можна было сказаць, ну вось нейкая сенсацыя адбываецца, што гэта нешта незразумелае. А калі там прыходзіць Рыжанкоў і з такімі тэзісамі, ну нікога гэта не здзіўляе, ад яго іншага напэўна ніхто і не чакае. Але ну вы таксама слушна написали у сябе. Дарэчы, яшчэ раз звяртаюся да ўсіх, хто гэта яшчэ не зрабіў. Подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Таксама не забывайте про подписку на YouTube канал Еврорадио. Ставьте свои подобаечки, натискайте на звоночек, задавайте пытанні. Ну і Беларусь Tomorrow, стрімінгавая наша пляцоўка, платформа, таксама заходзьце на яе, пасля можна паглядзець усе наши стрымы і відэаматэрыялы наших партнёраў. Так вось, вы звярнулі про тое, што яшчэ невядома, з кім там все ж таки на гэтай пляцоўцы, а там не адзін дзень і не толькі на генасамблеі выступаў, яшчэ былі там сустрэчы у Рыжанкова, з кім ён там сустракаўся, пра што ішлі размовы. І вось, да прыкладу, адна з сустрэч — гэта Верховны камісар по правах чалавека ААН, якога Рыжанкоў запрасіў у Беларусь. Потым Франак Вячорка ад імя офіса Святланы Ціхановскай звярнуўся таксама да гэтага Верховнага камісара з таким заклікам паехаць, безусловно, адгукнуцца на прапанову, паехаць у Беларусь, але з патрабаваннем даць, каб яму далі магчымасць сустрэцца з тымі палітвязнямі, найперш тымі, хто знаходзіцца у інкамунікада, каб мог паглядзець іх стан, каб вот вся такія сустрэчы са сваякамі палітвязняў таксама правесці. Як вы лічыце, ўсё ж таки, што можа сказаць вот гэтая магчымасць розных сустрэчаў на пляцоўцы ААН, і ці варта ехаць Верховнаму камісару? Што ён там, што па выніку можа атрымацца з гэтага? Што тычыцца Рыжанкова, ну гэта ж яго праца, яго ж асабліва ніхто нікуды не запрашае. А тут ёсць такая магчымасць у кантэксце ААН, дзе прысутныя прадстаўнікі розных краінаў. У Рыжанкова фактычна магчымасці патрапіць на такія сустрэчы у яго няма іншых магчымасцяў для камунікацыі з сваімі калегамі. Гэта ж не проста, што он там, я не ведаю, можа патэлефанаваць міністру замежных справаў Польшчы і з ім там будуць добрую размову праводзіць. Не, ну гэтага не будзе, і ён ведае гэта. Таму вось магчымасць скарыстацца такой магчымасцю, ну чаму не? Таму ён гэта і зрабіў. Думаю, што яго было шмат розных сустрэчаў. Можа, і я ўпэўнены, што он імкнуўся там завесці нейкія кантакты з еўрапейскімі партнёрамі, што можа праз гэтыя вось кантакты нешта там перадаць, нейкія прапановы ад Лукашэнкі, бо тое, што Лукашенко на дадзены момант зацікаўлены у паляпшэнні стасункаў як са Злучанымі Штатамі, так і з Еўразвязам, гэта відавочна. У сённяшніх знешнепалітычных умовах, калі вайна сапраўды можа праз нейкі час скончыцца, а Лукашенко апынецца сам-насам з Расіяй, вось, якая будзе на яго толькі ціснуць, прычым моцна ціснуць, паспрабаваць знайсці яшчэ нейкія магчымасці, нейкія кантакты і празандзіраваць магчымасць паляпшэння стасункаў, гэта, напэўна, была адной з ягоных задачаў. Ну, з часам паглядзім, наколькі ён паспяхова з гэтай задачай справіўся, ці там нейкія плённыя кантакты адбыліся. Што тычыцца запрашэнняў, ну так а чым Лукашенко і астатнія займаюцца ўсім чынам, усім апошнім часам? Яны запрашаюць усіх, з кім бы яны не сустрэліся, куды б Лукашенко не паехаў, адразу ідзе запрашэнне: прыязджайце да мяне.
Шчыра кажучы, я не упэўнены, што паездка ў Беларусь будзе для спадара Цюрка нейкім вярхоўнага камісара АН па правам чалавека нейкім прыярытэтам. Сённяшні АН цікавіцца куды больш іншымі краінамі, іншымі рэгіёнамі. Напрыклад, там тая ж Палестына, сектар газу для іх куды больш цікавы, туды і скіравана галоўная увага АН і спадара Цюрка асабіста. Што Беларусь і лёс беларускіх палізняволеных, я думаю, што гэта для яго абсалютна не з'яўляецца прыярытэтам. Калі Беларусь будзе ў эпіцэнтры нейкага новага гуманітарнага крызіса, звязанага з уцекачамі, магчыма, ён туды і прыедзець. Калі не, навошта яму марнаваць час? З яго пункта гледжання там сустрэча з Лукашенко і ў сённяшнім умовах это хутчэй за ўсё просто марнаванне часу. У АН сёння ўвогуле іншыя прыярытэты. А калі ўсё ж такі прыедзе, нічога такога то таксама надзвычайнага не адбудзецца. Мы ж ведаем, у якім стане сёння знаходзіцца АН, які міжнародны прэстыж у АН, чаго вартыя гэтыя ўсе рэзалюцыі, дэкларацыі, якія праходзяць у АН. Так, это дрэнна. Я не кажу, што гэта добра, што АН апынулася як інструмент міжнародных зносінаў, што АН апынулася ў такім становішчы. У АН былі куды лепшыя часы, нават у часы халоднай вайны, зараз вось меркаванне АН нікога амаль не цікавіць. Так што і буйныя гульцы, яны ўвогуле не звяртаюць нейкай увагі на АН. Я маю на увазе, напрыклад, Злучаныя Штаты, та і Расія асабліва не звяртае. Так што ў гэтым сэнсе я бы і значэнне гэтай сустрэчы перабольшваць не стаў. Мяркую, што у фармаце гэтай канферэнцыі Цюрк і без таго мусіў сустракацца з усімі замежнымі прадстаўнікамі. Адбывалася ў яго і маленькая сустрэча з Ражанковым. Да, дзе-нибудь там у калідоры, можа быць, на выхадзе з буфета славіў яго Рыжанков, выскачыўшы з-за дзвярэй. Але я хацеў бы да сённяшняй сустрэчы Лукашэнкі з я не ведаю, прадстаўніком, інтэрв'юерам, якога яму заслалі з ЗША, Марыо Науфал. Вы пішаце ў сябе ў тэлеграм-канале, што Марыо Науфал вядомы аматар расійскіх фэйкаў, і што такі суразмоўца падабраны вельмі зручна для Лукашенка, які паспрабуе грукацца да Трампа, альбо да Маска, вялікага прыхільніка Науфала. Дарэчы, вось мне цікава, каментар по выніку гэтай размовы даў Науфал прапагандыстам лукашэнкаўскім, і вось яго цытата. Так, и самый важный момент, который я вынес из беседы с Лукашенко, это то, что он действительно хочет мира. Он в какой-то момент упомянул, что рассматривал Зеленского как младшего сына, по-доброму, по-дружески к нему относился, и я понял, что эти заявления о мире для него это не просто так, это действительно то, чего он хочет, это практически личное в этой ситуации. Я думаю, что у ситуации 24 лютага 22 года таксама такое нешта такое, як да сына ён так паставіўся і адкрыў мяжу для расійскіх акупантаў і расказваў про тое, што Кіеў там за 2-3 дня і ўсё астатняе, таксама вот так чыста по-бацькоўску з вельмі добрай сімпатыяй. Але мяне ў гэтай сітуацыі больш сам прыезд гэтага так званага інтэрв'юера зацікавіў. Гэта ўсё у рэчышчы вось гэтых нібыта перамоваў, якія вядуцца паміж Вашынгтонам і Мінскам адбываецца. Можа быць, такім чынам публіку у ЗША слухачоў рыхтуюць да таго, што паглядзіце, вон Марыо пагаварыў, нормальны ж чалавек, по-бацькоўску относится к Зеленскому, очень хочет, чтобы закончилась война. Вот так вот. То есть довести, что нормально перагарнуць сторонку пора уже. Вот як вы ўспрымаеце гэта ўсё?
Калі казаць лукашэнкаўска-трампаўскай мовай, Лукашенко як бацька дыктатара. Ну калі Зеленскі дыктатара, Лукашенко адпаведна будзе яму бацькай. Ну я яшчэ скажу, што па лукашэнкаўскім меркам добра, што бацькам, што добра, што сынам, а не ўнукам. У Лукашэнкі ж так ёсць такое вельмі цікавае стаўленне да ўзроста людзей, конечно, з бацькоўскае стаўленне да Зеленскага гэта моцна. Вось што тычыцца Науфала, тут я пачну трошки здалёк. Справа ў тым, што у Ілона Маска ёсць пэўны пул блогераў, і блогерак, якія яму падабаюцца, якіх ён чытае, якіх ён рэпосціць, і якія відавочна уплываюць на ягоны светапогляд. У нямецкім кантэксце, напрыклад, ёсць такая актывістка АФД, партыя альтэрнатыва для Германії, Наоми Зайбт. Яна ўжо з мінулага года жыве ў Злучаных Штатах, яна вельмі шмат піша у сацыяльнай сетцы X пра становішча ў Германії, там звычайная канспіралогія, ультраправыя ідэі, прапаганда на карысць альтэрнатывы для Германії і іншае. Ну можна было сказаць, ну што тут такога, нічога надзвычайнага, такіх блогерак і блогераў у сетцы X хапае, але не кожнага з іх чытае Ілон Маск. Вось Ілон Маск чытае спадарню Зайбт, і у мяне складваецца ўражанне, не толькі ў мяне, дарэчы, што ягоны светапогляд, ягоны погляд на падзеі ў Германії і на палітычнае жыццё ў Германії, ён складваецца пад уплывам вось такіх людзей. Маск нават прызнаўся, што гэта спадарня Зайбт яму ў размове патлумачыла, хто есть хто ў сённяшняй палітычнай сцэне, на сённяшняй палітычнай сцэне Германії. Гэта выглядае просто гэта шакуе. Вось Маск такі уплывовы чалавек з бліжэйшага атачэння Трампа. Я мяркую, што у самого Трампа гэта не інакш. Ён, калі разважае пра сітуацыю ў такой моцнай і важнай краіне, як Германія, ён не карыстаецца нейкай афіцыйнай інфармацыяй, ён не карыстаецца справаздачамі спецслужбаў, ён не карыстаецца публікацыямі сур'ёзных медыа. Не, ён бярэ тое, што піша 24-гадовая блогерка, якая пераехала з Германії ў Злучаныя Штаты, а піша яна тое, што падабаецца Маску. Радыкальная трампістка, яна піша тое і так піша, і гаворыць у сваіх відэа, як гэта Маску падабаецца. І вось такім чынам фармуецца экспертыза ў двукосці Маска наконт таго, што адбываецца ў Германії. Дык вось сённяшні госць Лукашэнкі, ён з таго ж пула. Можна было б сказаць, ну там шмат розных блогераў на X, якія там посцяць і відэа, і не толькі відэа. Ну рознае бывае ў сацыяльных сетках. Нет, гэта больш сур'ёзна. Тое, што можа выйти ў гэтым інтэрв'ю Науфала, яно можа дайсці праз вось гэты медыум X Науфал да Маска, а і далей пайсці да таго ж Трампа. Таму я думаю, што Лукашенко сёння імкнуўся паказаць вельмі добра паказаць сябе, вельмі стараўся ў гэтым інтэрв'ю. Ну тое, што пакуль вы працытавалі гэтыя словы Науфала, я б не ўзважаў бы на іх увагу, гэта правіла гульні. Науфал же ведаў, што гэта ўмовы гэтага інтэрв'ю, што ён там павінен празмаўляць беларускай дзяржаўнай прэсай, выказацца добрым чынам про Лукашенко, так што гэта пакуль усё не важна. Но думаю, што ў гэтым інтэрв'ю будзе шмат цікавага. Якім чынам гэта ўсё адбылося, я не думаю, што гэта мае нейкую сувязь з перамовамі, з нібыта перамовамі, якія ідуць паміж Лукашэнкам і адміністрацыі Трампа. Наадварот, апошнія заявы Лукашэнкі сведчаць хутчэй пра тое, што ніякіх сур'ёзных перамоваў там не было і не намячаецца. Лукашенко хоча паказаць сябе. Лукашенко хоча паказаць сябе, свой светапогляд
Маску по магчымасці нават Трампу. Ён хоча, каб яго заўважылі. І вось метад, які яны абралі, ён досыць добры. Верагоднасць яна сапраўды існуе. Цяпер давайте паглядзім гэта з пункта гледжання Науфала. Ён браў інтэрв'ю ў розных людзей. Усе ягоныя галоўныя інтэрв'ю яны аднак былі людзі фармату куды большага, чым Лукашенко. Гэта і прэзідэнт Бразіліі Болсонару, і прэм'ер-міністр Словакіі Фіца. Ну гэта палітыкі іншага ўзроўню, чым Лукашенко. Лукашенко на гэтым фоне выглядае больш маргінальна. Асаблівасць Лукашенкі, што можа быць цікавым у Лукашенку для таго ж Науфала і іншых падобных людзей, гэта блізасць Лукашенкі да Пуціна. Ім не цікавы Лукашенко як Лукашенко. Ім не цікавая Беларусь як Беларусь. Ім цікавая Беларусь як сатэліт Расіі, і ім цікавы Лукашенко як чалавек, які належыць да бліжэйшага асяроддзя Пуціна у іх уяўленні, які можа паведаміць альбо распавясці нешта ад імя Пуціна. Гэты момант я падкрэсліў. Ну а што тычыцца самога інтэрв'ю, у беларускай дзяржаўнай прапагандзе зараз падкрэсліваецца, што нібыта Науфал сам прасіў, каб звяртаўся да беларускіх уладаў, каб атрымаць гэтае інтэрв'ю, гэтую магчымасць. Думаю, што ўсё было хутчэй за ўсё наадварот. Гэта яны яго шукалі, гэта яны яго знайшлі, і магчыма, я гэтага не ведаю, можа Науфал наўрад ці нешта пра гэта скажа. Магчыма, і прафінансавана гэта інтэрв'ю таксама было беларускім бокам. Гэта лагічны і зразумелы і з пункта гледжання паспяховай палітыкі слушны ход беларускіх уладаў. Трэба нейкім чынам дастучацца да Маска, у лепшым выпадку дагрукацца да Трампа. Ну давайте паспрабуем такім чынам, а можа з гэтага нешта атрымаецца. Так што гэта інвестыцыя, якая можа сыграць. Так што яны тут пайшлі на такі крок досыць крэатыўны, які, я прызнаюся шчыра, я ад Лукашэнкі і ягонага атачэння такога крэатыўнага кроку не чакаў. Ну ці можа гэта азначаць, што ўсё ж такі перамовы ідуць добра, і чаго па выніку ад іх чакаць, што ўсё ж такі легітымізуе Трамп Лукашенку, зробіць яму да так званай інаўгурацыі такі падаруначак? У мяне няма увогуле аніякай інфармацыі, ніякіх падставаў казаць пра тое, што яны ідуць. Ну няма гэтай інфармацыі ў афіцыйнай прасторы. Так, было гэтае паведамленне Нью-Йорк Таймс, але пасля гэтага не было нічога. Ніякай інфармацыі о нейкіх візітах не было. Акрамя таго, ну можна там уявіць сябе, што Рыжанкоў з кімсьці сустракаўся, но гэта малаверагодна, што Рыжанкоў увогуле дапушчаны да нейкіх кансультацый. Таму што сярод тых, з кім сустракаўся амерыканскі дыпламат Крыс Сміт падчас сваёй паездкі ў Беларусь, Рыжанкова сярод гэтых асобаў не было. Так што я не бачу нейкіх прыкметаў таго, што гэтыя перамовы яны ўвогуле ідуць. Наадварот, калі паглядзець на беларускую дзяржаўную прапаганду, яны раптам вярнуліся да тэрміна англасаксы. Вось гэтага тэрміна, ну не хапае толькі калектыўнага захаду, яшчэ каб вярнуліся да калектыўнага захада. Гэты тэрмін нават у Расіі зараз знік. Ну якія тут англасаксы, калі выразіць, што атрымалася ў выніку? Ёсць дрэнныя англічане і ёсць добрыя амерыканцы зараз з пункта гледжання Расіі. Ну які тут погляд на калектыўных англасаксаў? А вось у беларускай дзяржаўнай прапагандзе зноў гэтыя самыя англасаксы. І былі крытычныя выказванні і таго ж Лукашэнкі наконт амерыканскай адміністрацыі. Вось гэта ягоны наратыў пра тое, што амерыканцы імкнуцца пасварыць Кітай і Расію. Было ж выказванне міністра обороны Хрэніна пра тое, што не трэба ўжо так і давяраць гэтай адміністрацыі. Гэта ўсё тыя заявы, якія не сведчаць пра тое, што там ідуць нейкія канструктыўныя перамовы. Я думаю, што паміж Смітам і лукашэнкаўцамі адбылася вось такі пэўны зандаж.
А Шміт задаваў свае пытанні, Лукашенко даваў свае прапановы. Ну хутчэй за ўсё, ну пакуль прынамсі не бачна, што справа зайшла кудысьці далей. Ну вось Лукашенко гэтым інтэрв'ю напэўна імкнецца подштурхнуть, дать новые импульсы, показать Трампу, а вось паглядзіце, а які я добрый, а я прыгожий, а вось звярніце на мяне ўвагу, а со мной таксама можна супрацоўнічаць, а я вам могу можа гэта прапанаваць і гэта прапанаваць. Так что вось у гэтым накірунку гэта шло. Я і зноў жа паўтаруся, можа я і памыляюся толькі таму, што ў мяне няма там нейкай інфармацыі, інсайдаў, я не ведаю больш, чым ведаеце вы з той прэсы і з афіцыйных паведамленняў усяго астатняга, што выходзіць. Ну і зноў жа, я пакуль не бачу таго, каб там праходзілі нейкія перамовы. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Но на заканчэнне скажу, што чамусьці вось менавіта у размове з гэтым амерыканскім X блогерам, інтэрв'юерам Лукашенко праанансаваў сваю паездку ў Москву, сказаў, што на наступным тыдні ён паедзе, хаця ўжо анансаваў раней падчас дня галасавання 26 лютага 26 студзеня казаў пра тое, што едзе ў Москву. Ён, правда, ўжо і ў Пекін ездзіў да Сі Цзіньпіня, і ў Паўночную Карэю ездзіў. Ну тут, правда, троху іншае, но але цікава, што анонс ідзе праз замежна нейкага інтэрв'юера, як у свой час пра удзел у так званых выбарах Скабеевай першай прызнаўся. Ну вот так вот такія чудныя спробы нейкім чынам данесці сваю інфармацыю. Я даже не бачу тут чагосьці неверагоднага. Ён напэўна гэта падкрэсліў. Ну, я кантэкст пакуль не бачу, но я могу себе уявіць, што ён падкрэсліў гэта, каб сваю блізасць к Путіну яшчэ раз показаць і тым самым зрабіць сябе больш цікавым для аўдыторыі Науфала. Гэтай аўдыторыі не цікавы там нейкі Лукашенко, кіраўнік нейкай краіны ва ўсходняй Еўропе, так бы мовіць. Цікавы Лукашенко як чалавек з бліжэйшага атачэння Пуціна. Ну вось гэтаму іміджу ён і імкнецца гэты імідж пацвердзіць. Вось таму напэўна і сказаў у гэтым інтэрв'ю яшчэ раз: вось глядзіце, я ж не просто тут так, я вось к Путіну поеду. Дзякуй вялікі. Ну а мы, дарэчы, на выходныя едзем у Вену і Браціславу, будзем сустракацца з беларусамі, можа і не толькі беларусамі гэтых выдатных гарадоў, разважаць пра беларускую нацыянальную ідэю і пра наша бачанне нашай будучыні. Далучайцеся. Дарэчы, у Вене да нас далучыцца наша гераіня наша праграмы Ідэя Х, наша спікерка Аліса Рыжаченко, якая, дарэчы, і будзе в эфіры адразу пасля спадара Александра. Так што дзякую усім яшчэ раз, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.